Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Хвала нашему Христу, сябры. Вітаю вас. Што, зноў накіруемся з вами па вельмі цікавых, вельмі прывабных мясцінках нашай краіны. Сёння я вас запрашаю в Берасцейскую вобласць, у тыя мясціны, якія я называю звычайна краінай блакітных храмаў. Ну, дзесьці іх болей, дзесьці іх меней, але там туды. Вот сёння мы будзем вакол Лунінца. Там усе, падаецца, храмы і падобныя, але калі бліжэй падысці, то яны трошкі розняцца. Вось. І, канешне, они па-свойму, нейкія асаблівасці ў іх, нейкія архітэктурныя прыкметы ў них свае характары. І так у нас будзе Брестская вобласць, маршрут называется Лунінец. Першая кропка Полескі, так называется. Сярэдзіна 17 стагоддзя невялікі прамысловы фальварак шляхецкага роду друцкіх-любецкіх быў вядомы як Крысцінава. Такая была прыгожая назва. Адзіная пабудова, якая захавалася ад вялікага гаспадарчага двара, гэта кузня. Узведзена яна ў цагляным стылі ў 1905 годзе. Але існуюць меркаванні, што першападкова гэта быў невялікі бровар. А потым ужо запрацавала ёй кузня. І нават ёсць меркаванне, што гэтая пабудова была узведзена як лазня. Ну, бачыце, колькі ўсяго, аж каб дакладна нешта сказаць, што гэта такое было, у нас пакуль звестак няма. Таму мы прымаем і агучваем усе варыянты, можа вам камусьці давядзецца гэты сакрэт разгадаць. Мікашевічы. Узгадваецца невялікае паселішча самага канца 17 стагоддзя. Цагляны храм, вядомы як царква Іоанна Прадцечы, узведзены ў 1936 годзе як каталіцкая святыня. У 1956 годзе савецкая ўлада адкрыла у святыні клуб. Пасля 1997 года перабудаваная ў стылі эклектыкі пад царкву. Калі будзе вам цікава, зазірніце з дазволу, конечно, адміністрацыі прадпрыемства на гранітны кар'ер. Знакаміты мікашевіцкі гранітны кар'ер. Я быў на ім дастаткова даўно. Я быў на самым версе, на самым схіле. Туды ішоў, звычайна там такі рэдкі лясок, звычайная глеба, а потым раптам перада мною абрыў. Вялізная, я так сказаў тады, я і зараз так скажу, вялізная рана у целе зямлі. Выпрацаваны кар'ер, гранітны кар'ер, атуды дабываюць, там дабываюць граніт, і в асноўным гэта узрываюць глебу і гэты камень, а потым яго вывозяць на вялікіх аўтамабілях грузавых. Яны адтуль зверху выглядалі такімі малюсенькімі. Такая глыбіня, такая незвычайная з'ява. Вось. Туды доступ, дазвол ёсць, але толькі з дазволу адміністрацыі. Чаму? Таму што падрыўныя працы ідуць, і таму трэба адпаведны час, мабыць, стэлефанавацца трэба зараней, так? Ну і вы гэта ўсё убачыце на ўласныя вочы. Лунінец. Як уласнасць шляхецкіх радоў да войнаў, любецкіх, кунцевічаў у межах Вялікага княства Літоўскага вядома з канца 50-х гадоў 15 стагоддзя.
Крыжаўздвижанская мураваная царква ўзведзена 1914 годзе побач з драўляным храмам, 1811 год пабудовы. У 30-е гады 20 стагоддзя яе знеслі. Касцёл святого Юсафа пабудаваны ў 1931 годзе. Пасля 1948 года саветамі знесена вежа касцёла. І святыня прыстасавана пад дом культуры. Адноўлены храм у 1997 годзе. Ну, з купалам свежаю было неяк. Ну, людзі бачылі, што гэта святыня. А можа, падходзілі ці ўходзілі ў гэтую будынку. Яны кресціліся. А вось знеслі, і ўжо здаецца, што гэта ўжо не культавая пабудова, а гэта ўжо будзе клуб у нас. Але казалі мясцовыя жыхары, што ўвесь час, калі туды людзі хадзілі, пераступаючы парог ці падыходзячы да гэтай святынькі, яны заўсёды маліліся, хоць гэта, мабыць, там вывеска была, што гэта клуб. Ну вось, такія вот староначкі нашай гісторыі. Чацвёртая кропачка – гэта Сінкевічы, як сяло пры шляхецкай сядзібе роду Мантыгірдовічаў у складзе Вялікага княства Літоўскага, згадваецца з самага канца 15 стагоддзя. У канцы 16 стагоддзя, амаль пра стагоддзя, так, гэта ўжо маёмасць роду Радзівілаў. А зараз, калі ласачка, знаёмцеся, перад вамі вельмі старенькі драўляны храм. Свята-Георгіўская царква ўзведзена ў стылі народнага дойлідства так званай палескай школы. Святыня з надзеяй чакае аднаўлення. Яе там імкнуліся трошкі захаваць, гэтыя сцены абабілі нечым там, але гэта, мабыць, не трэба было рабіць, таму што пад гэтым усім штучным пакрыццём там вільгаць затрымліваецца і, мабыць, сцены яшчэ хутчэй разбураюцца. Вось. Як бы там ні было, але перад намі вельмі рэдкая архітэктура і святынька, вельмі каштоўная, поэтому вельмі б недрэнна было яе аднавіць, пачаць аднаўленне ці добрую, надзейную зрабіць кансервацыю. Кажан-гарадок. Наступная кропка у нас такая. Было заможнае мястэчка, як маёмасць магнацкага роду Радзівілаў, вядома з 1494 года ў складзе Вялікага княства Літоўскага. Велічны свята-мікалаеўскі драўляны храм будаваўся ў стылі барока ў 1818 годзе як уніацкая святыня. У 1876 годзе вядома як праваслаўная. Ну, мабыць, зноў жа па датам бачна і зразумела, што гэта адбылося перабудова ці пераасвяшчэння гэтага храма пасля паўстання 1863-64 гадоў пад управленнем нашага знакамітага Кастуся Каліноўскага. Вось. На могілках драўляная капліца святого Сімеона Стаўпніка 19 стагоддзя прыкладна пабудовы. Калі спытаць мясцовых жыхароў, то яны пакажуць некалькі векавых дубоў. Ну, адна з версій, што ў Кажан-гарадку, менавіта ў Кажан-гарадку, расце самы таўсты дуб. Ну, я калі яго пабачыў, я трошачкі не паверыў, прабачце, таму што у нашай Мінскай вобласці ёсць на беразе Іслачы вельмі магутны, вельмі таўсты дуб. Гэта такая спрэчная інфармацыя, таму трэба што? Дасканала замераць і нам сказаць цвёрда, што вось менавіта гэты дуб самы таўсты.
Вось. Ну, а наконт храма гэта нейкі такі, ну, цікавы, як часта на яго называюць, як Палеская, это башня, Пізанская башня, так? Там купалы так у розныя бакі нахіленыя. Ну, трэба, мабыць, глядзець унутраныя апоры, падтрымліваць гэтыя купалы неяк і глядзець, каб яны не абрынуліся, таму што калі адзін нават абрынецца, то абрынецца ўвесь дах святынькі. Так, наступная кропачка язвінкі. На землях на Наваградскага павета Великага княства Літоўскага вядома з 1613 стагоддзя як уласнасць роду Кішкаў. Папярэдні драўляны храм у выглядзе крыжа быў узведзены ў 1759 годзе. Пасля паўстання 1863-64 гадоў святыня аднаўлялася і перараблялася, аднаўлялася, магчыма, перабудоўвалася і перасвячалася пад праваслаўную святыньку. У 1910 годзе на месцы старого храма будуецца новая свята-преабражэнская трохзрубовая драўляная царква. Ну, вось так. Там прыгожы пляц перад храмам і камяні стаяць з надпісамі. Вось. Вандроўніку будзе цікава пачытаць, пазнаёміцца і паглядзець на гэта ўсё. А храм трошкі ўдалечыні па гэтай прасторы, гэтай палянкі, і ён такі зграбненькі, такі прыгожы. Ну, так разам усё вельмі выглядае прыгожа. А наступная крупачка ў нас Лахва. Сядзіба вядома з сярэдзіны 15 стагоддзя на землях Навагрудскага ваяводства Великага княства Літоўскага. Маёмасць радоў Кішкаў Радзівілаў. 1612 стагоддзя гэта ўжо мястэчка. У 17 стагоддзі Радзівіл узводзіць тут мураваны касцёл. У 1889 годзе Свята-Багародзіцкая царква была перабудавана з касцёла ці ўзведзена нанова, невядома. Адны сцвярджаюць, што вось гэтыя мабыць, падмуркі, а можа і недзе прыкладна там, можа, на ўзроўні 2-3 метраў, гэта ўсё сцены каталіцкай святыні. Ну, бачыце, так выдатна, можа быць, так добра было перабудавана, што зараз мы цяжка нам зараз сказаць, што гэта, якая частка тут засталася ад старого храма, а можа і наогул знеслі да падмуркаў і пабудавалі новы. Наступная кропачка ў нас будзе пагост Загорскі. Колішняе мястэчка ў межах Навагрудскага павета Великага княства Літоўскага вядзе свой летапіс з 1528 года. Доўгі час пад уладай шляхецкага роду друцкіх Любецкіх. Складаны лёс у мясцовай святыні. Першапачаткова храм закладваўся ў 1779 годзе як касцёл. Праз нейкі час ён асвячаецца як уніяцкі, вядомы па летапісных нейкіх звестачках, што гэта ўжо лічылася як уніяцкая святыня. Пасля паўстання 1863-64 гадоў царскія ўлады перарабляюць храм пад праваслаўную царкву. Мне падабаецца такі твар гэтай цэнтральнай плошчы, на якім стаіць храм. Вось заўсёды, калі глядзіш на такія асаблівасці, калі прымячаеш, калі звяртаеш увагу, заўважаеш, што наколькі было ўсё прадумана, наколькі ўсё было, мабыць, нават перабудоўвалася, можа, вуліцы нейкія вяліся не так трошачкі, ці дамы нейкія пабудовы зносіліся. Каб урэшце рэшт у нас адпрымалася вось такая плошча, побач храм, мабыць, плошча была гандлёвая. Ну і ўсё гэта настолькі была прывабна зроблена, цудоўна, па-майстэрскі, што оно і сёння глядзіцца выдатна. Ну і 10-я кропачка у нас маршрута з Берасцейшчыны, гэта паселішча Камень.
Як сцвярджаюць археолагі, чалавек сяліўся тут яшчэ ў часы бронзавага веку. Само ж паселішча згадваецца ў пісьмовых крыніцах з сярэдзіны 16 стагоддзя. У 1779 годзе на старажытных могілках у стылі народнага дойлідства будуецца драўляная свята-мікалаеўская царква. Ну, я тут напісаў, што шкада, што гэтую святыньку сёння апранулі ў сайдынг. У вёсцы дзве прыдарожныя капліцы там яшчэ ёсць, так? Ну, так нельга, мабыць, рабіць. Ну, это маё меркаванне асабістае. Я лічу так, што калі храм драўляны, то трэба нешта рабіць з кансервацыяй, трэба нешта рабіць, можа, перабудоўваць, можа, ўсё роўна аднаўляць яго менавіта так, як ён быў пабудаваны. А пад сайдзінг хаваць эту ўсю прыгажосць прыродную, так, ну, недарэчна, не глядзіцца гэта. Вось, сябры, усё, на гэтым мы паставім кропачку сёння. Мы паедзем з Берасцейскай вобласці дадому. Паглядзелі там усё гэта, пераглядзелі. Можа, і вас зацікавіць, можа, вы туды заблукаеце. Таму жадаю вам добра праведзенага часу, добрай дарогі і цікавых уражанняў. Беражы вас Бог, сябры. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.